Энергия родной земли. Яна в голосах и в добрых справах наших продков. Про тое, як Савка і Гришка ладзілі дуду, всім вядома са школьных урокаў спеву, правда? А мае прадзеды па мамінай лініі Шкутко, Сава і Яльніцкі Рыгор па-мясцоваму Савка і Гришка ладзілі вяселлі ў вёсцы Осава Сіповіцкага района. Много часу прайшло, але кожны раз, беручы ў рукі сваю дуду, я вспоминаю своих продков. Калі спяваю